людям безмірно щастя сплило, хто тільки щиро чого жадав, усьо праз Божа серця достав, серця Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас, хто тільки щиро чого жадав, усьо праз Божа серця достав, серця Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, на вечоровій святої мши. На початку святої мши представимо доброму Богу наші інтенції і просьби, з якими сьогодні приходимо до Його. Я буду молитися падчас гэтай найсвятейшай ахвяры за памерлага Войню Ж'єжага у 5-ю гадавіну пасля яго смерці, прошу добрага Бога, каб прабачыў усе яго грахі і вёў яго ў валадарства небеснае. Перапросім цяпер Пана Бога за нашыя грахі. Споведаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, што зграшыў я вельмі думкою, словом, учинками, занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Прошу Найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над нами Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь святло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить їхняй веры, да імкнуться до того, до чого Ти їх покликав, праз Пана нашого Ісуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. У тыя дні захварэў Езехія смяротна, і прыйшоў да яго пророк Ісая, сын Амоса, і сказаў яму: «Так кажа Пан, распарадзіся сваім домам, бо ты паміраеш і не будзеш жыць». Тады Езехія адвярнуўся тварам да сцяны і маліўся да Пана, кажучы: «О Пане, успомні, як я хадзіў перад Тваім абліччам у праўдзе і са шчырым сэрцам, і чыніў добрае ў Тваіх вачах». І заплакаў Езехія моцна. Тады скіраваў Пан да Ісаі слова, кажучы:
Іди і скажи Езехії, так каже пан, Бог Давіда, айца твайго. Я почув твою молитву, бачу сльози твої. Вось я дадам до твоїх дзён 15 гадоў. Выбаўлю цябе, і гэты горад з рукі асірыйскага караля, і абараню гэты горад. І сказаў Ісая, прынясіце вязанку смокваў і прыкладзіце да нарыву, і ён будзе здаровы. Езехія ж сказаў, які знак мне будзе, што я ўвайду ў дом пана? Ісая сказаў, такі будзе табе знак ад пана, што выканае ён слова, якое сказаў. Вось я вярну назад на 10 ступеняў сонечны дзень, які прайшоў па ступенях Ахаза. І вярнулася сонца на 10 ступеняў, па якіх ужо спусцілася. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Пан заховав мою душу ад згуби. Пан заховав мою душу ад згуби. Я казав собі у полові дзён моїх, я повинен адысці ў брамы ад хлані. Я позбавлены рэшты моих гадоў. Пан захаваў мою душу ад згубы. Я казаў, не ўбачу я Пана на зямлі жывых, не ўбачу больш чалавека сярод жыхароў гэтага свету. Разбяруць маё жыллё і перанясуць ад мяне, як шалаш пастуха. Я павінен адрэзаць, як ткач, сваё жыццё. Ён мяне адрэжа ад асновы. Пан захаваў маё жыццё ад згубы. Кім Пан апякуецца, той жыве, і ва ўсім гэтым жыццё майго духа. Ты аздаравіў мяне і захаваў маё жыццё. Захаваў маю душу ад згубы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Овечки мои слухают мой голос, скажа Пан, и я ведаю их, и яны идут за мною. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. И с духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Мацфея. Хвала Тебе, Пане. У той час Езус праходзіў у шабат праз збожжа, а вучні ягоныя згаладаліся і пачалі зрываць каласы і есці. Фарысеі, убачыўшы гэта, сказалі яму: «Вось вучні твае робяць тое, чаго нельга рабіць у шабат». А ён адказаў ім: «Вы не чыталі, што рабіў Давід,
калі згаладаўся самі тыя, хто быў з ім? Як ён увайшоў у дом Божы і еў ахвярныя хлябы, якіх нельга было есці ні яму, ні тым, хто быў з ім, а толькі адным святарам. Або ці не чыталі вы ў законе, што ў шабат святары ў святыні парушаюць шабат, аднак не вінаватыя. Але кажу вам, што тут нешта большае за святыню. Калі б вы ведалі, што азначае міласэрнасці хачу, а не ахвяры, не асудзілі б невінаватых, бо Сын чалавечы – гаспадар шабату. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка. Мілаваны Христе Пану, дарагія браты і сёстры, Сын чалавечы – гаспадар шабату. Шабат, хто можа ведае, хто не, гэта з юдэйскай мовы тлумачыцца як субота. Гэта быў святы дзень для ўсіх юдэяў, і гэты дзень быў непарушальны. І вось фарысеі вельмі пільнавалі гэты дзень. Пільнавалі гэты дзень, каб чалавек не рабіў аніводную работу. Ён павінен быў адпачываць. Так, як, напрыклад, у нас у нядзелю. Мы таксама ходзім да касцёла, не павінны цяжкую працу выконваць. Але вось габрэі пасунуліся нешта далей, трохі далей. Яны пачалі шукаць ва ўсім грэх, і гэты дзень стаў вышэй, ніж чалавек. Вось у шабат не можна было рабіць больш за 1000 крокаў. Калі ты зробіш хаця бы на 1 крок больш, то значыць ты зграшыў цяжкім грахом. І вось дахадзіла парой да абсурдаў вот гэты дзень. Таму Езус пачынае як бы не толькі што высмейваць, але паказваць, што вы робіце ўжо абсурды з таго, што гэта звычайны дзень. Але ў гэты дзень вы робіце яго такім асаблівым, што ён ужо становіцца вышэй над чалавекам. Што от габрэі маглі хадзіць толькі па свайму дому, колькі хочаш крокаў, а вось поза свайго дому толькі 1000. І бралі яны камні, укладалі ў кішэнь і пачалі хадзіць па нібы па сваёй тэрыторыі. Дахадзіла да абсурдаў. І таму пан Езус сёння кажа, што не чыталі вы, што зрабіў Давід, так, кароль юдэяў, што ён прыйшоў у дом Божы і ўзяў хлябы пакладныя, толькі мог святар іх есць. Забаронена было звычайнаму чалавеку датрагвацца нават да іх. Бо Давід відзеў, што яго людзі былі вельмі галодныя. Ён бачыў гэта. І хацеў дапамагчы. Ён ставіць чалавека вышэй над законам. І вось таму пан Езус сёння нам кажа, што не можа ані традыцыя, ані закон стаць вышэй над чалавекам. Просты прыклад. Сёння мы маем пятніцу, правда? Ці можна ў пятніцу есць мяса? Не, правда, каждый скажа, што не, ў пятніцу есці не вольна. Рыбкі можна з'есці. Але які сэнс таго, што ты сёння не еш мяса, калі ты праклінаеш чалавека? Які ў гэтым сэнс тады? Які сэнс твайго паста, калі ты чалавека вызываеш, калі ты праклінаеш, калі ты крадзеш у гэты дзень? Які сэнс? І вось таму сёння пан Езус нам кажа, міласэрнасці хачу, не ахвяры, што чалавек для мяне найгалоўнейшы. Святы Якуб апостал таксама аб гэтым нам кажа у сваім пасланні. Вера без дзеяння з'яўляецца мёртвай. Які сэнс, калі ты бачыш чалавека, які знаходзіцца ў патрэбе, і кажаш яму, табе Бог дапаможа, ідзеш і праходзіш міма чалавечай бяды, калі ты мог бы дапамагчы гэтаму чалавеку, нават аддаць сваю вопратку, свой плашч, калі чалавек замярзае. І вось аб гэтым кажа сёння пан Езус. Міласэрнасці хачу, не ахвяры. Для мяне чалавек найгалоўнейшы, і для вас таксама павінен стаць чалавек найгалоўнейшым. Міласэрнасць. Таму, дарагія браты і сёстры, нават вяртаючыся сёння дадому, будзеце ехаць аўтобусам, ці ісці на пехоту, будзеце ў краме, да неважна дзе. Усміхніцеся другому чалавеку. Вось гэта і азначае, міласэрнасці хачу. Што чалавек для мяне найгалоўнейшы. Што нават чалавек, які грашыць, ён, Гасподзь, не акцэптуе граху, але дапамагае грэшніку выйсці з гэтага стану. І вось таму, дарагія браты і сёстры, Езус нас сёння захвочвае гэтай міласэрнасці. Будьце міласэрныя адзін да аднаго. Амен.
Праз Хрыста Гаспадара Шабатую і ўсяго чалавечага жыцця прадставім Богу Айцу нашай малітвай. Молься, святы Касцёл, каб Ён асвятляў нас Божым Словам і надзяляў ласкай Хрыста, Цябе просім. Молімся за ўсе народы зямлі, каб Христус напаўняў іх святлом Евангелия, Цябе просім. Молімся за блукаючых, каб Дух Святы паказаў ім святло праўды, Цябе просім. Молімся за голодных людзей, каб заможныя праявілі да іх міласэрнасць, Цябе просім. Молімся в інтэнцыі святой імшы за памерлага Войнюш Ежага ў 5-ю гадавіну пасля яго смерці, просячы добрага Бога, каб прабачыў усе яго грахі і вёў яго ў валадарства нябеснае, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы ніколі нікога не асуджалі, Цябе просім. Божа, Ты хочаш міласэрнасці, а не ахвяры. Учыні нас міласэрнымі да ўсіх людзей і выслухай нашай малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Боже наш Ойче, просім, приймі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плоды землі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Боже наш Ойче, просім, приймі все, що ми от Тебе маємо у житті, нашою радость, боль, працю і любов. Боже наш Ойче, просім, приймі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары своего костела, перемени их у духовный посилок для Твоих верных, каб приймаючи Його яни узрастали у святости, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серці, зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае сужэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці. Праз Хрыста, Пана нашага, праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў
і роздавав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Шаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі надзей на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе бранікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенной заповеди, и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас яго злога, дай ласкаво супакой дні наши, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны сялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Ісу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей адарыць яго супокоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на веки вечныя. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. За Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся
над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликане на вечеру ягоною. Пані, я не варты, каб ты вошел до мяне, але скажи толькі слово, і будзе оздоровлена душа моя. Єзу, у серці ти моїм, радость збавлення мне открыл, став для мяне криницей ласк, будь прославлений, Боже наш, став для мяне криницей ласк, будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди примать и душу чистой заховать, волю Твою завжди примать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. Мой Господ пастир добрий, мне усяго доволі, на нивах зеленых пасвітьем, до водов свежих мяне водитьем. Мой Господ пастир добрий, мне усяго доволі, на нивах зеленых пасвітьем, до водов свежих мяне водить. Молимся. Умацаваны Твоими дарами просим Тебе, Божа, каб, дякуючи уделу Твоим сакраменте, у нас узрастав плен збавлення праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую, великие дорогие браты и сестры, за дар супольной молитвы. На сегодняшний вечер примите Божие благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите с упокоя Христа. Дякуєм Пану Богу. Соль земли, світло для світу, вось найлепше
найліпший шлях життєвий, цілий світ хай бачить гета і прославить Бога у небі. Живі Євангелієм у житті щоденним, і взявши криш, виходь на шлях Христов.